Трагічнаму выпадку папярэднічала аперацыя, якую 44-гадовай жыхарцы Століна выконвалі медыкі раённай бальніцы. Па словах галоўнага ўрача установы, аперацыя была нескладанай і прайшла даволі паспяхова. Аднак ужо ўвечары таго ж дня ўзнікла неабходнасць правядзення курса антыбіётыка цефтріаксон, на ўвядзенне якога арганізм пацыенткі адрэагаваў анафілактычным шокам. Медсестра ввела вот этот препарат, и буквально через несколько минут пациентка начала жаловаться, что у нее, по-моему, начиналось все у нее чихание такое появилось, а потом затрудненное дыхание, боли в груди. Но она ввела ей адреналин, медсестра, но состояние ухудшилось, она упала там, возле туалета, и вызвали врача-реаниматолога. Жанчыну ў шокавым стане тэрмінова перавялі ў рэанімацыю, дзе ёй правялі неабходны спектр медыцынскіх мерапрыемстваў. Тэрмінова былі выкліканы спецыялісты Брэсцкай абласной бальніцы. Аднак праз 11 гадзін жанчына памёрла. По нашим данным, что причиной смерти явился анафилактический шок на введение препарата, который в принципе подтвержден и результатами патоанатомического вскрытия. Мы проинформировали в то же время управление здравоохранения. Адразу пасля трагедыі ва ўстанову выязджала спецыяльна створаная камісія Міністэрства аховы здароўя. Праводзілася вывучэнне медыцынскай дакументацыі, вёўся збор інфармацыі ў персанала, які працаваў у гэтыя дні. По данным амбулаторной карты, у нее никаких таких каких-то хронических, тяжелых, сопутствующих заболеваний не было. Более того, там, когда проводится диспансерный осмотр, есть такой лист-опросник, который сама пациентка заполняет. Он есть в амбулаторной карте, я его лично видел. Там указаний на аллергию каким-то лекарственным препаратам нет. Серыя препарата цефтріаксон, што выклікаў у пацыенткі анафілактычны шок, з установы канфіскавана. Яе даследаваннем сёння займаюцца спецыялісты. Препарат нашей фирмы «Белмедпрепараты», он давно используется в медицинской практике, но вот эта серия, которую мы применяли для этой пациентки, она получена в конце прошлой недели, и ее получили 3 отделения. Но у тех 2 пациентов никаких осложнений, ни жалоб на лечение нету. Даследаванне трагічнага здарэння працягваецца, вывучаецца медыцынская дакументацыя, праводзяцца службовыя праверкі. Нагадаем, што гэта ўжо не першы выпадак, калі ўвядзенне препарата цефтріаксон выклікала ў пацыентаў анафілактычны шок. Зімой гэтага года аналагічны трагічны выпадак здарыўся ў Маладзечна Мінскай вобласці.